Ага. Так. Прывітанне. Угу. Ага. Так. Прывітанне. Угу. Ага. Так. Прывітанне. Угу. Ага. Так. Что это такое у нас? Прывітанне. Тут. Угу. Ну что, альт-паузу. Гулянка. Так. What devil happened? Oh man, we shouldn't have let him go. Shut up, Vitek. They were civilians, not rebels. You keep making noise, the command will land. Did you see the shell casings? That wasn't a rebel ambush. Command ordered the Ventron unit to take out our Friendly fire. They just stepped into the wrong line. Friendly fire? Command tried to waste us and let the scabs go. Man, we've done it now. We'll be fragged for sure. Nobody's going down. Just keep your motion in check. We can't go home. You heard what happened to Owen. Yes, we can. Now get static. All right, we didn't find any rebels, so we couldn't have let them go, right? No. We just have a feeling about this. Да, зараз просто тут чекаю, пакуль скончыцца відосік. Так, дарэчы, чутно, як грае музыка ў гульне? Так. Так. Ну, здаецца, прыкладна так. Нармальна, не? Я просто насамрэч адзінае, што самае херовае, гэта менавіта тое, што трэба ўвесь час наладжваць гук. Так. Ось так, мабыць. Ну ось, цудоўна. Так. Окей, і зраблю яшчэ крыху. Так, спадзяюся, што музыку чутно, таму што яна, шчыра кажучы, вельмі крутая. Гэта той яшчэ час, калі вся музыка стваралася у трекерных музычных рэдактарах, то бок гэта розны імпульс-трекер, фаст-трекер, XM-трекер, карацей, іх было да халеры, шчыра кажучы. Вось. Ну і той момант, калі нават я рабіў калісьці, не памятаю, у якім годзе, спрабаваў рабіць сваю трекерную музыку. Дарэчы, гэту музыку вы можаце пачуць нават у Unreal. Unreal Tournament. Да, здаецца, Unreal Tournament, я просто не памятаю, як яна там далей называецца. Там та музыка захована ў фармаце IT, Impulse Tracker. І, шчыра кажучы, гэта было проста вельмі нечакана, калі я пабачыў там трекерную музыку. Вось. Таксама трекерная музыка вельмі часта сустракалася раней у шаравэр гульнях, ну, то бок розны там, а шчыра кажучы, іх да халеры было, гэтых гульняў. Чаму? Таму што, па-першае, MP3-шку было даволі складана цягнуць у праект, ну, у гульне, таму што, ну, напрыклад, той же, хто там, Big Fish прымалі гульні, якія там важылі зусім не шмат, зусім. Вось, і таму выйсці, каб было і музыка, і ну, было не шмат загружаць пакупнікам, выкарыстоўвалі трекерную музыку. Але вяртаючыся да гэтай гульні. Той момант, калі гэту гульню, зараз пакажу, зрабіў Тоні Зуравец. То бок гэта чалавек, які, ну, сапраўды круты геймдызайнер. І ён зараз працуе ў кампаніі, не памятаю, як яна называецца, але яна працуе над гульнёю Star Citizen. Ён там з'яўляецца таксама геймдызайнерам. Вось, шчыра кажучы, калі-небудзь можа я пастрымлю тую гульню Star Citizen. Вось, але тое, што вось зараз вы бачыце, гэта гульня пра злую карпарацыю, пра паўстанцаў. Карацей, тут такая гісторыя, шчыра кажучы, што можна надоўга завіснуць ад гэтай гульні. Шчыра кажучы, першая частка, яна, калі параўноўваць з другой, была такой сабе. Ну, мы зараз пабачым. То бок, шчыра кажучы, другая частка ніяк не змянілася. Там толькі літаральна некаторыя паляпшэнні ў графіцы. Але адчуванне зусім іншае, конечно. Вось, ну і той момант, калі павінна была выйсці трэцяя, яна не выйшла. І мы з сябрамі, ну як сябрамі, на форуме нейкім, на форуме вырашылі зрабіць трэцюю частку самі. Вядома ж, гэта далёка нікуды не прасунулася, але мне было прыемна, таму што я рабіў гульню, якую гуляў калі быў дзіцёнкам, вось, мне яна вельмі падабалася. Ну што ж, пачнем. Карацей, New Game, Mama's Boy, Weekend Warrior, Loose Cannon і No Remorse. Вядома ж, мы будзем рабіць на гуляць на Weekend Warrior. Окей, let's go. Вось у нас тут атрымаем ліст. Калі вы глядзелі спачатку, ну, калі вы паглядзеце спачатку, там быў ролик. First, let me say welcome to the Resistance, Captain. I'm sure you realize that Central thinks you're a spy. But I've reviewed your debriefing tapes, and I have a hunch that I understand what makes you tick. Enough so that I've persuaded Central to give you a chance. One shot to prove your sudden change of heart. You are to spearhead an attack to take a consortium refinery offline, permanently. An informant will meet you there and provide you with a security card that will allow you entrance into the facility. Your principal objective is the thermal coupler on the 4th level. Once you have placed the pack, one of our extraction specialists will contact you with coordinates of the nearest teleport pad we can commandeer. Consult your data link if you have any further questions. Good luck. Maxis out. Ну што, пачынаем гуляць. Тэкс, што у нас тут? Карацей, гэта наш галоўны герой. Протагонист. Антагонист — гэта злая карпорацыя. Так, і што гэта на... О, блин. Цудоўна. Карацей, нас спалілі і... Ну, блин, застраліць яго, не застраліць. Ладно, адключым пакуль. Такс. Эй! Мы іх, карацей, завалілі. Такс, да, трэба... Оп. Deus Ex там не ўжо, у Deus Ex была трекерная музыка. Я насамрэч не глядзеў, хаця даволі верагодна, таму што таксама ж на рухавіку Unreal, калі не памыляюсь, да, на рухавіку Unreal была зроблена Deus Ex першая, як яна там называлася. Ой, блин, ось так не магу згадаць. Lost Vikings — это Blizzard, і там, ну, вядома ж, да, павінна быць. Карацей, застрэлім мы гэтага хлопца, таму што ён выклікаў трывогу. Так, што яго там ёсць? У яго ёсць 9 крэдытаў, мы багатыя. Так, што у нас тут? У нас тут абойма да нашага крутога... Эй, ну... во, да крутога пісціка. Тут, дарэчы, той момант, калі ў гэтай гульні да халеры рознага ўзбраення, зараз пакажу якога. Эй, што? А дзе? Сур'ёзна? Просто у другой частцы можна выклікаць меню і пабачыць увогуле, якое у нас даступнае ўзбраенне. Там розныя лазеры, розныя ракетніцы. То бок тут насамрэч 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0 гэта ўсё розныя, стрэльбы і гэтак далей. То бок пастраляць ёсць чаго. Акрамя гэтага тут ёсць павукі, якімі можна кіраваць. Ёсць павукі, якія аўтаматычна знаходзяць ахвяру, і яны так, круто ўзрываюцца. Тут ёсць розныя... Вось я зараз... У мяне ж нічога і няма, шчыра кажучы. Ладно. Я потым, мабыць, калі я узгадаю паролю, код, я, запишу і тады пакажу вам гэтыя пушкі. Спадзяюся, што я не забыў яго. Так. Ого, мы можам расстраляць. Насамрэч мы можам тут усё расстраляць. Толькі пачакайце, дайце пагляджу, што нам тут пішуць. Мы можам падыходзіць да розных вось такіх кампутараў і глядзець, дарэчы, вось ВЭК, гэта так называецца гэта кампанія. Дык вось, мы можам падыходзіць да гэтых кампутараў. Калі што нам трэба паглядзець нейкі код альбо штосьці яшчэ, менавіта тут. Ну і там будзе далей, мы пабачым гэта. У другой частцы можна было кіраваць роботамі, я думаю, што гэта таксама. Вось. Окей, let's go далей. Так, наконт таго, што тут усё можна страляць. Ну, да. Спадзяюся, што вы чуеце розныя выбухі, таму што я асабліва не чую, меня толькі так сабе музыка грае. Ну, а тут можна палячыцца, але мы... Да, окей, палячыліся крыху. Так, тут ёсць, можам затрымаць контрол, і тады мы можам ось так у розныя бакі, карацей, перасоўвацца. Толькі трэба прызвычаіцца да якога боку. Оп. Тут, дарэчы, ўсё тут насамрэч можна зруйнаваць, і гэта прыкольна. Так, окей. Мы его завалілі. Так, ну, шчыра кажучы, гульня даволі цікавая. То бок, я гуляўся ў сваім дзяцінстве, і я проста ад яе шалеў. Вось, так, вядома ж, гэтыя камеры... Ха-ха. Ну, прычым гэта гульня насамрэч 90, які там, 94-й год. Трэба паглядзець дакладна. Вось. Тут, шчыра кажучы, усе аб'екты, яны можна іх зруйнаваць. Вось зараз, побачыце. Оп, оп, разруйнаваў. Калі я разруйную, ну, узарву гэты бокс унізе, ну, я зараз лепей пакажу гэта. Вось, напрыклад, хаця, можа, атрымаецца паказаць. Карацей, яны падаюць. То бок, ты аб'екты, якія ніжэй, і калі мы іх прыбярэм, тыя, што вышэй, яны падаюць. І гэта нечакана для такой гульні. Ну, карацей, хлопцы сапраўды паспрабавалі зрабіць нешта цікавае і адчуваецца, як быццам бы сапраўднае кіно. Таму што тут ёсць база паўстанцаў, тут, ну, даволі такое цікавае. О, дарэчы, робот. Эй, мы іх завалілі. Вось, дарэчы, калі вы пабачыце, тут, там, дзе сілуэт чалавека, там некая фігня. Вось. Гэта павінна быць датчык, і ён павінен адпрацаваць трывогу, але нешта я прайшоў і ўсё ў парадку. Не ведаю, што так. Так, от мы ўзялі, дарэчы, гэты. Так, да. Ось, што ў нас ёсць, гэта ІО, літары IO, да, і тут гэта крэдыты. За крэдыты мы можам купляць на базе паўстанцаў розныя там патроны і гэтак далей, усё, што нам неабходнае. Гэта бомба з таймером. Я потым яе пастаўлю, узарву, даволі прыкольна. Ну, шчыра кажучы, пойдзем далей. Так. Так. Всё, узарваў, гэта цудоўна. Дарэчы, можна нават узарваць штосьці. Калі ўзарваць гэтыя бочкі, зараз пабачыце. Я не буду ўзарваць гэты, хаця можна паказаць. Зараз яны ўзарвуцца, і вось гэтыя вось побач, калі вы бачыце, платформы, яны пацямнелі. Калі на іх ступіць і прайсці крок, яны правальваюцца. Ну, карацей, круто, всё просто невероятно круто зроблена. Я калі гуляў, я прычым гуляў гэту гульню нават не дома, а спачатку ў бацьку на працы, потым уже дадому прынёс. Эх, это было цікава, вельмі нечакана. Круто. Так. Ну, насамрэч можем садить туды. Так. Взорвали все. Тут яшчэ ёсць. Так. Тут трэба часам глядзець розныя ловушки, таму што... Так, давай-ка мы завалим его. Окей, завалили, нават узорвали. Что нам дадуць? О, нам дали medical kit. Круто. Часам яны вельмі падыходзяць. А вось якраз тое, што я казаў, гэта Spider-Bomb. Я зараз нават аднаго запушчу. І можна кіраваць. То бок, оп, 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 оп. Да, куды там далей? Ось, напрыклад, сюды. Блин, я ж фиг пройду. Хотя, может, пройду. Так, на всякий выпадок, калі я бачу ось такую штуку... Да, запустил же ж. Так, можешь поглядеть, тут часам бывает такое, что... За гэтымі бочкамі рознымі, за рознымі гэтымі яшчыкамі можа хавацца штосьці. У нашым выпадку нічога не схавалася, на жаль. Ладно, подлечымся і пойдзем. Прыгаць, здаецца, тап. Да. Окей, перапрыгнуў гэту штуку. Дарэчы, трэба захавацца на ўсялякі выпадак, таму што я ўжо на Iron Maiden навучыўся, што варта захоўвацца. Так, што у нас тут? Забралі мы абойму, крэдыты, окей, пойдем далей. Да, часам вось я не разумею, куды страляць, ну ладно. Так, вось якраз той момант, калі у нас ёсць дзверы з кодавым замком. Трэба шукаць, секундочку. Так, вось, падыходзім да кампутара, глядзім, і нам кажа, так і так, з таго, што у нас тут шмат супраціву, паўстанцы і гэтак далей, мы памянялі код. І запомніце, код 558. Добра. Дарэчы, вось гэты тэлепорт, і ён таксама ўжо працуе, калі што. І на яго можа устаць і кудысьці перамясціцца. Але пакуль давайте пойдзем па ўзроўню 558. Всё. Нам сказали, что все окей, мы хуценька завалим. Что у нас тут? Ага. Эй, так. Да, тревогу не выкликали, все. Может, что-то еще есть? Не, ничего нема. Забираем, что его было. О, medical kit, это круто. И пойдем далей. Гэта хай жыве, хотя, шчыра кажучы, ну, хай жыве насамрэч. Я не такі крывавы, ну, вось гэта завалим. Не такі крывавы гулец, як вы могли подумать. Так, окей, завалили его. Завалили. Да, привет, привет. Гуляем у Crusader, No Remorse. Можа, памятаеш гэту гульню, старая гульня. Так, той момант, калі тут вось гэтыя трубы, насамрэч іх можна выключаць. Можна выключаць. Я ўжо на пачатку ўзроўня спаліў некалькі ворагаў. Але той момант, калі праходзіць тут, ён замерзае, і гэта вельмі круто. Паспрабую як-небудзь такое зрабіць. Так, ну-ка, падыходзім да кампутара. Што нам кажа? Ну гэта калі што, калі хтосьці выклікаў трывогу, нам можна яе адключыць. Окей, ідзем далей. Так. Ну вот, закрыли. Закрыли гэты... Так, все, можем пройти. Шчыра кажучы... Ну ладно, тут я ніяк іх не патрапіць у мою ловушку, так что просто их завалим. Так, о. Ок, отключили. Здаецца, тут нічога няма, так што можна смело ісці. Такі, збярэм лут. Дзе тут яшчэ адзін быў? Ага, вось. Окей. Ага. Тут яшчэ раз усё руйнуецца. Вот, то бок я зараз узарву гэтай бочкі. Што тут? Можа і гэту узарву? А, і гэта магу узарваць. Блін, я ж забыў забраць лут. Трэба спачатку збіраць лут, а потым узарваць, таму што вось гэты хлопец, які я яго толькі што забіў, ён застаўся без вопраткі і без усяго лута. Так, окей, што я магу? А, бочку узарваць магу. Давай, узрывайся. Так, я спадзяваюся, што ён таксама загіне, ну ладно. Што у нас тут можам зрабіць? Оп. О, блін, а гэта вось... А вось зараз я магу скарыстацца, дарэчы, спайдером. Так, я спадзяюся, дзе ён там? Дзе ён там? А, все правильно. Калі складанасць вялікая, то ворагі бачаць гэтых усіх спайдераў і іх расстрэльваюць. Таму, ну, і таму я гуляю на гэтай складанасці, каб пабачылі, наколькі ўсё круто зроблена. Так, што ў нас гэта? Так, гэта мы... О, яшчэ два спайдер-бомбы. Цудоўна. Что-то мы отключили, да, отключили это силовое поле. И что у нас тут? Так, ага. Да, калі вы бачыце тут мины. Окей, окей. Андрей, распавядай, як у тебе справы? То ты маўчыш, нічога не распавядаеш. Так, дарэчы, нядаўна на Хабр прачытаў артыкул пра то, як арганізаваць ECS, Entity Component System. І ні халеры не зразумеў. Але той момант, калі я ўсё ж такі прасунуўся ў сваіх гонках і я пачаў распрацоўваць UI. UI я пачаў распрацоўваць... Ах, я закрыў сябе. А, у мяне карткі у мяне няма, здаецца. О, да, мне кажуць, што карткі то у мяне няма. А, да, дарэчы, я недавно бачыў абнаўленне тваіх гэтых чарвякоў, так што будзем глядзець. А, блин, адкуль ён з'явіўся? Той момант, калі ты можаш даслаць, дарэчы, сюды спасылку, таму што Чіф, ён таксама стварае гульню, яму было б цікава паглядзець на тваіх гэтых чарвякоў. Вось. Такс. Так вось чаму, дарэчы, чаму з'явіўся той супраціўнік. Таму што хтосьці выклікаў трывогу. І гэта... Я яго завалю ці не? Ладно. Перапрыгнем, адключым трывогу. Яны з'яўляюцца з таго тэлепорту, і можна было пакінуць на... Да, вось. Той момант, калі можна пакінуць там іншага спайдера, які проста чакае, пакуль ён пабачыць ахвяру каля таго тэлепорту, і тады гэты супраціўнік не дайшоў да мяне. І гэта проста шокоўна. Я сапраўды... Так, мне падабаецца гэта гульня. Так, давай хуценька завалілі, всё цудоўна. Што у нас тут? Хей! Оп, просто можем... А, да, насамрэч наконт пушкі... Ох ты ж, глядзіце! Ось тут варта захавацца, таму што я не ведаю. Той момант, калі вось вы бачыце, я можа зараз пакірую гэтым... Да, я гэтым дронам могу пакіраваць. Круто! Е, постраляю. Як тебе такая пушка, Илон? Так, ну-ка, куды я зайду? Я могу пройти тут? А, да, могу. Такі... Да, слава роботам! Да, сам же это круто, калі ты можаш яшчэ тут усё разруйнаваць, і гэта просто. Адзінае, што калі ты страляеш у бочку... Да-да-да, гэта то яшчэ, дарэчы, вось такі аист. Ах, не бачна. О, у меня ёсць свой аист. Так, той момант, калі гэта альбо баг, альбо штосьці яшчэ, але калі я некую радыактыўную бочку ўзрываю, яны пачынаюць паміраць, мае роботы. Ну, я не ведаю, з чым гэта звязана. О, дарэчы, вось, дарэчы, як з'яўляюцца гэтыя чувакі. Яны проста з тэлепорта. Хей, давай, завалі. Заваліся. Так, што я магу тут? Магу тут вогуле? А, я тут нічога не магу. І той момант, калі мне... А, вось, я выклікаў трывогу. Ну, таму што пстрыкнуў, тут, то бок, тут ёсць лавушкі. Да, дарэчы, так, Андрэй, дасылай... Вось, я, дарэчы, стаў на лавушку і адкрылася нейкія дзверы, ці што, ці трывога. Ну, карацей, тут трэба быць уважлівым, насамрэч. Вось, пахажу-ка яшчэ куды-нибудь схожу. Вось, той момант, калі я адключуся, ён будзе супраць мяне, і гэта не надта круто. Таму давайте адыдзем куды-нибудь, паходзім. А, што там у нас? Там я ж, здаецца, не быў. Вось, а наконт пушак я, здаецца, узгадаў пароль, называецца Loose Cannon 16, і зраблю сабе ўвесь арсенал, пакажу на розных. Таму што тут, шчыра кажучы, вось чым-чым, але калі шмат рознага ўзбраення, гэта проста шыкоўна. Так, ну, давай. Чё-то я так сабе. Ну, ладно, адыду як мага далей. Бо я памятаю па другой частцы, калі я скасоўваў кіраванне з гэтымі роботамі. Блин, лепей не сюды. Да, калі скасоўваў, яны пачыналі мяне атакаваць. Так што гэта такое сабе. А, я яшчэ магу тут. А ён доўга. І тут, дарэчы, розныя роботы. Тут ёсць такія роботы, іншыя роботы. Ну, кайф. Кайф, могу сказаць, вось што. Так, ладно, да, докрочым куды-нибудь далей. Тут я уже всех поубивал, так что ок. Да. Так, ну, амаль уже все. Эй. Так, все, давай тут. О, будем стоять, дарэчы. Дарэчы, до гэтых стоек лепей не падыходзіць. Так, а як там, мабыць, escape? Да, escape. По-моему, калі до гэтых стоек лепей не падыходзіць, потому что тебя б'е электрычнасцю, і ты паміраеш. Так, ну не адразу, там праз нейкі час. Окей, что у нас тут? У нас тут компьютер. И что там написано? Окей. 962. На гэтым тыдні 962. Што нам дадуць? Нам трэба адключыць трывогу, тады такім можам адкрыць дзверы у сейфе. І там, можа, нам дадуць якую-нибудь... Блин, як я яго не заважыў. Ах, ладно. Заваліў. Так, всё. І возьмём-ка гэты. Можа, нам дадуць стрэльбу, дарэчы. Вельмі верагодна, таму што другая гэта стрэльба. Ну, паглядзім, што нам дадуць. Так, мы тут не бралі нічога. Окей, возьмем лут. Блин, я ж забыл пароль. Які там пароль? 962. Угу, всё. Закаварыўся і забыл які пароль. 962. І нам даецца... нам всё гэта далося кейкарт. Карацей, ключ. Так, где-то тут. Всё равно. Так, что у нас тут? Мы тут ничего. Ну, значится, пройду я далей и покажу вам, какие есть пушки. Хотя, шчыра кажучы, чаму б і зараз не показать. Лузе, Канон 16. Не. Карацей, Shift, паглядзі-ка, ласка, які пароль ёсць. Не, ну, здаецца ж, Лузе, Канон 16. Не. Карацей, калі у тебя под рукой интернет, а у тебя он под рукой. Паглядзі-ка, ласка, які пароль для Crusader No Remorse, менавіта на ўсе пушкі. Тады я пакажу, якія пушкі. Таму што гэта, відаць, пароля была для другого. Для другой часткі. І куды нам цяпер трэба ісці? Гэта, дарэчы, папаўняць вось гэты энергію. Яна нас абараняе. Мы можам выкарыстоўваць энергетычныя розныя стрэльбы, там лазеры і гэтак далей. І замест патронаў оно выкарыстоўвае менавіта гэтую энергію, якая вось у нас пасля нашых жыццёвай энергіі. Супер. Так. Окей, go. Мы можем, дарэчы, побежаться, просто заціснуць Shift, і мы бяжым. Бяжым. Пробежали. Окей. Что у нас тут чакаем? Ох ты ж. Ну ладно. Так, куды ж пастраляць? О, пастраляю туды. Не. Дарэчы, калі... прыгажосць. Ну, гэта насамрэч цудоўна было, таму што... Давай, пока не заважу. Он мяне не бачыць. Эй, зараз заваліць мяне. Так, окей. Такс. Джессика 16. А ёсць яшчэ Луз Канон 16. Ладно, что-то тут мне не падабаюцца гэтай платформы, таму я захаваюся пакуль што. 003. Так, Джессика 16. Блин. Джессика 16. Е! Что я забил таки что? Добра, што я захаваўся. Так, лепей я зраблю гэта тут. Джессика 16. Окей. И F10. Да. Ну, F10. F10. Не. Не дай мне все пушки. Ну 8. Окей, читы доступны. F10. О! У меня все есть. Ну что, показывай-ки. Мне дали только гэты. Мне дали только всякую фигню. Может F1? Не. Докладно, я вот псыкнул F10, и мне ничего не дали. Мне только дали розную фигню. Ну, погляди, может, что-то есть там и инший код. Потому что у меня есть там разные гранаты, разные... И все. Ладно. Там погляди, пойдем далее покуль. Так, окей. Завалілі. Так, а як тут? Тут мне падабаецца. А, вот дзе трэба зачыніць. А як я туды датуль дайду? Ах, мяне проста змыла. Ха-ха, вы бачылі? А, ну, не змыла, а здула гэтым вентылятарам. Чорт пабяры. А, так, ладно, давай, Джессика 16, F7, добра. Джессика 16, F7. И F7, F7. Ладно, F10. Яшчэ раз. Окей. Не, ну, ты нешта іншае. Не, F5. Ну, не, ну. F8, ну. F9, ну. F10. Не. Ты нешта кепскі у тебя гэты. Так, пробегуся тут. О, меня не сдуло, все цудоўна. Так, славно, як же ж тут пройти? А, я тут могу пройти все ж таки, цудоўна. А я зраблю... Ах, завалил его, круто. Тут я... А, вось тут доволі так складана насамрэч, тому што трэба прайсці вось гэтыя вентылятары. Хто гэта мяне там? Так, ладно, пробягуся. І мяне не здуло. Цудоўна. Так, і... О, якая пушка, блин, як яе заваліць? Ах, да. Ну, вось, шчыра кажучы, у другім Крусейдеры ўсё ёсць. Эй, пакуль я тут махаю руками, меня уже пачынаюць тут страляць. Ладно. Ну, на самом деле это дзіўна, таму што павінна быць нейкі код, які дае ўсё ўзбраенне. Так, завалілі. Ну, я паспрабую паказаць потым. Шчыра кажучы, я купіў... той момант, калі я купіў гэтую гульню на gog.com, там у мяне яшчэ ёсць купленая на gog.com і Crusader No Regret, это другая частка, так што там коды спрацуюць, я вам покажу наступным разам. Ну да, вядома, што у меня ж ёсць гэтая штука. Так, што у нас тут? А, покажу-ка, як працуе бомба выдаленая. Так, вот она. Так, ставим яе, оп, поставили. И теперь адыдзем и пстрыкнем литеру Б. Е. Круто. Можа, за ёй штосьці схавана. Тут, дарэчы, такое бывае. А, не, нічога. А, штосьці ёсць, здаецца. А, не, нічога няма. Ладно, чорт з ім. Далей пойдзем. Мы ўжо амаль што дайшлі да канца гэтага ўзроўня, так што... Дзіўна. Так. Дарэчы, у нас страляюць там. Так, завалили. Забили. Так. Ну, конечно, страляць з гэтай пукалкі асабліва не цікава, таму што, ну, блин, Ладно, яшчэ трэба вот гэту штуку заваліць. Здаецца, гэта на штосьці ўплывае. Я дакладна не памятаю. Так, ладно, идем далей. Что у нас тут? Ок. Тут некие компьютеры стоять. И что? А, и вон некий кейк, ну, червоная картка. Так, ладно. О, комусь не пошансило, когось звонили. Люблю, на самом деле, той момент, калі вы можете у Deus Ex Human Mankind побачыць тыя ж самыя там розныя такія вось падобныя лісты. Там нігерыйскія лісты і так далей, калі вы падыходзіце да кампутара, ну, яго чытаеце, і там пабачыце тое ж самае. І вось гэта ў 94-м годзе уже тады людзі ведалі, як можна прыкалоцца. Блин, ех, что за такое? Ладно, забярэм-ка картку и... Да что их так шмат? Давай. Что их нечакана шмат? Ах, ну да, у нас же... Так, и что у нас тут? А, и вот тут есть что-то у кейсе. А, ну, у нас это шмат. Что у нас тут? О, мы можем поглядеть, что тут отбывается. Окей, нам это не цікаво было, хотя может быть. А тут что? Ага, нам проста паказваюць, шчыра кажучы, дзе што знаходзіцца. Окей, і толькі не кажыце мне, што мне трэба вяртацца назад і ісці ў той тэлепорт, таму што я чокнуся. Хаця, здаецца, тут... Эй, давай, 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 праходзі, праходзі, праходзі. Да, усё ў парадку, нам не трэба далёка ісці. Вон якраз ёсць чырвоная картка, у нас якраз чырвоны праход ёсць. І трэба толькі... Такс, блин. Я проста не, ну, думаў, што яна дзе-нибудь спыніцца раней. Так, окей. А, вось, дарэчы, наконт... Зараз пакажу вам прыкольную фішку. Вось каля камеры, якую разбіў першую, там ёсць на палу нейкая такая, быццам бы, талерка. Дык вось, з гэтай талеркі высоўваюцца гэтыя павукі. І гэта, блин, мяне проста забівае. Таму што, трэба спачатку разбіць гэтую камеру, потым адключыць трывогу, і тады толькі павукі перастануць даставацца з гэтай талерачкі. Так, што у нас тут? А, толькі крэдыты. А тут... Ладно, во, ну-ка, да, ладно. Адключым мы трывогу. Угу. Асабліва. Той момант, калі ў другой частцы гэты аўтамат, ён часам ператвараўся ў робота. Там былі такія морфы. Я проста з гэтага шалеў. Гэта настолькі было круто. Так, ну-ка, што нам скажуць? 270. Окей, 270. Ха. Не заўсёды хочаш атрымаць гранату з аўтамата, вендынгавага аўтамата. І што яшчэ ў нас ёсць? А, цікава, магу накідаць пабольш? А, не. А, то, дарэчы, прикольно. Ладно, давайте далей. Што у нас тут? Як это адкрыць увогуле? Ага, конечно, конечно. Давай, стреляй в меня. О, да тут их шмат. Хм. Ладно. Завалил. Оп. О. Вот тут был спайдер. Так. Так, секунду. Ну вось. Какие там пароли? Ладно, зараз, секунду. Так, вітанне яшчэ раз. Так, я буду літаральна ўжо закругляцца, на жаль. Вось, так, які там быў пароль? Так, прыехала дзяўчына, прывезла кухонны камбайн. І цяпер мы будзем рабіць дранікі. І гэта круто. 270. 270 і... Ну, я, насамрэч, гуляў бы ў гэту гульню і гуляў бы, таму што яна... О, што нам дадуць? Іонік генератор. Окей. Я не ведаю, навошта ён. Ну, мабыць, па сцэнарыю ён кудысьці нам спатрэбіцца. Так, ладно. 270. А тут што у нас? Нам скажуць? Ага. 270. Ага, гэта мы ўжо тут былі. А які тут паролі? Хм. Той момант, калі трэба пашукаць кампутар, каб даведацца, які там будзе, які там пароль. Да, дзе тут яго шукаць? Так, можа, насамрэч тут нават. Ага. Ну, таму што я тут не бачу ніякіх пароляў. Ой, кампутару. Што у нас тут? Ну да, нас звольнілі. Окей, окей. Окей. Ну, хорош. Шкода. Так, что у нас тут? А, ну тут у нас нічога асаблівага. Ладно. Пойдем далей. І таму от калі я нават не ведаю, куды тут можна далей ісці, таму што... А, цудоўна, цудоўна, цудоўна. Пробягуся. Меня ледь не сдуло. Окей. Что у нас тут? И тут ничего нема. Хм. Так. Шиф, так что там с твоим платформером, расповеди? Потому что ты ничего не распавядаешь, только шукаешь пароль для того, как я показал, какое тут есть узброение. Так, ну-ка, что у нас тут? А, ну да. Ну, а, ён яшчэ гатовы. О, прикольно. Ладно. Тут, здаецца, больше ничего нема. Где-то ж есть пароли. Хм. Ось ненавиджу так ось бегать по узроўнях, калі я не ведаю, дзе што шукаць. Разбэсціла меня сучасная геймдэў-індустрыя, дзе ўсё у цябе запісана і дзе калі штосьці ўсё табе тлумачыцца. Тут трэба пашукаць, пахадзіць усё і паглядзець. Так. Окей. Далей. Ну... А не, ён не мяне такую, так что не так все кепска. Да, блин, серьезно, я не могу пройти. Ладно, развалим его. Вытекло за его некое масло. Окей. А, ну значит там треба сюда. И куда мы трапим? О, такое себе задовольнение. О, дарэчы, новая пушка. Так, и як ее взять? Я же ее взял. А чем он там не берется у меня? Может, она у меня уже есть, я зараз погляджу. Хотя бы навряд ли. Так, пушка. Эй, сюди є. Так, як наступний О, так у меня все пушки есть. Пробаш, я... Короче, той момент, когда у меня все пушки-то есть. Ну ладно, зараз покажу, что у меня есть. Так, это... А, это показывает на чимсти. Так. Е, у меня все пушки есть, так что все цудоўна. Адзінае, што мне тут трэба было шукаць, я не ведаю. Ладно. Тут, здаецца, нічога няма. Што я сюда прыхадзіў? А, мабыць, за пушкай. Ладно, вяртаемся назад. Той момант, калі у мяне тут да халеры пушак, і я зараз покажу, што тут адбываецца. Такс. А, ну вось, на гэтым. Так, В. Ну ладно. Просто шикарно. Вось. Ладно, карацей, пойду дапамагаць сваёй дзяўчыне. Так, вам файнага дня. Яшчэ сустрэнемся. Так, 004. І все, дзякую вам за тое, што пасядзелі са мной, пакуль я гуляўся у гэтую неверагодную крутую гульню, якую стварыў круты сапраўды дызайнер. Ось. Ну, спадзяюся, што-нибудь яшчэ пабачым разам. Все, всем до пабачэння, пока. І такая нелоўкая пауза, таму што я не ведаю, куды пстрыкаць, каб спыніць трансляцыю. Такс.